Топ-5 самых папулярных салатаў на навагоднім стале ў беларусаў. Першае, канешне, селядзец пад футрам. Хаця гэтая страва больш папулярная сярод дарослых людзей, яна карыстаецца папулярнасцю і па гэты дзень. Дарэчы, у ёй шмат омега-3 і клятчаткі. Другое, канешне, аліўе. Хаця многія лічаць, што гэта французская страва, на самай справе яна мае не шмат чаго агульнага, таму што інгрэдыенты вельмі змяніліся за гэты час. Трэцяе, мой любімы крабавы салат. Дарэчы, у амерыканскай кухні таксама ёсць аналаг, які называецца краб-луі. Але ў нас ён састаіць з большай колькасці інгрэдыентаў, што робіць яго яшчэ смачнейшым. Чацвёртае месца займае салат мімоза. Ён адзін з такіх старажылаў, які моцна трымае сваю пазіцыю ўжо больш за 50 гадоў. Пятую пазіцыю займае свежы і новы салат, які папулярны сярод моладзі. Гэта салат Цэзар. Дарэчы, назва адыходзіць не ад ваяводы рымскага, а ад італьянскага мігранта, які прыдумаў гэты салат у пачатку 20-го стагоддзя. А якія яшчэ салаты вы б дадалі ў гэты спіс? Дзяліцеся ў каментарыях, якія салаты былі ці будуць на вашым навагоднім стале. І добрых вам святаў!